Прывітанне, сябры. Гэта падкаст «Светкі левай рукі Гітцеля». Тут мы распавядаем пра ўсе навіны гандболу і пра Бундеслігу, і пра ўсё астатняе, пра ўсё цікавае, што адбываецца. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. З чаго мы пачынаем? Пачынаем з мужчынскай лігі чэмпіёнаў. 2 туры ўжо адыграны. Мы можам рабіць нейкія такія ламерскія першыя высновы, першыя нашы ўражанні і падзелімся тым, што мы ўбачылі за мінулыя 2 туры. Пачнем з групы А? Так, пачнем з групы А, і ці ведаеш ты, хто узначальвае гэтую групу? У афіцыйнай табліцы гэта Спорт. І гэта такая неспадзянка для ўсіх, таму што мы ведалі, што там ёсць патэнцыял, але не больш за тое. Тут у першым жа матчы яны выходзяць супраць Віслы. А трэба адзначыць, што якімсьці чынам яны былі фаварытамі букмекераў, але гэта больш нам кажа пра Віслу, а не пра Спортінг. І тут браты Кошта выходзяць і робяць справу. Яны былі, наўпрост лепш. Там не было ў Віслы нічога, што магло змяніць якім-небудзь чынам ход матчу. І трэба адзначыць кіпера Мухамеда Алі, егіпецкі кіпер. У яго ўсяго 25% адбітых кіткоў, але гэтая лічба яна ні аб чым не сведчыць. Насамрэч, калі трэба было, у самыя напружаныя моманты ён уставаў на шляху мяча і рабіў сваю справу вельмі добра. Ну і другі матч Спортінга гэта таксама сведчанне таго, што гэта каманда у новым сезоне прэтэндуе на штосьці прэтэндуе, нягледзячы на тое, што гэта Фрэдэрысія, гэта клуб, пра які пакуль мы увогуле нічога сказаць добрага не можам. Тым не менш, гэта разгромны лік 37-19, і гэта першае месца ў табліцы. У абарону Фрэдэрысіі я скажу толькі тое, што адзін тайм яны вельмі добра адгулялі ў абароне. 3 астатнія гэта крамешнае пекла. Рухаемся далей па табліцы. А далей па табліцы у нас Веспра. О, вось гэта прыемная каманда, прыемная нагода паразмаўляць пра гэтую каманду, таму што тут мы, напэўна, не па храналагічным зараз парадку пойдзем, а мы пачнем з паядынка з ПСЖ, калі ты не супраць. Я не супраць, тым больш, што мне ёсць што сказаць пра першы паядынак у разрэзе іншай каманды. Ну, давай спачатку пра ПСЖ, таму што гэта было проста збіццё. І насамрэч, калі нейкая заруба чакалася, але што гэта будзе вось так, прагназаваць не мог ніхто. І мы ўбачылі абсалютна такі зубасты Веспрем і ПСЖ, якому проста хацелася спачуваць. Цікава, што ў пасляматчавай прэс-канферэнцыі пасля гэтага паядынка Лука Карабаціч, дарэчы, мы ўжо можам не казаць Лука, таму што Карабаціч у нас адзін, сказаў, што прычына таго, што яны так выглядалі, гэта тое, што яны гуляюць у павольны такі нехуткі гандбол. Мне здаецца, што не ў гэтым прычына. Мне наўпрост было шкада кіпера. То бок я безмерна паважаю і Палечку, і Грэна, але абодва былі там даныя проста на расстрэл. То бок у ПСЖ не было абароны, увогуле не было абароны. У ПСЖ не было хуткасці. То бок Веспрам адбягаў гульцоў і кідаў з тых пазіцый, з якіх пажадаў. І калі мы на гэта глядзім, мы бачым, што Веспрам без ніякіх праблем, і ПСЖ, у якога ёсць праблема сярод гульцоў, ёсць праблема на трэнерскім мосціку, ёсць праблема ў менеджменце. Таму што увесь твітер французскі, які я чытаў, ён кажа адно: а мяне не вывозіць сваю менеджерскую ролю. Не заўсёды добры гулец – гэта добры менеджер. І давайце шукаць нешта новае. І вось я падумаў, а каго можна было б пазваць, хто б паставіў штосьці іншае з тых опцый, якія мы маем. Тут, ведаеш, такія некалькі, як вось на матэматычных мадэлях, у нас некалькі мностваў павінна быць. Адно з іх, каб гэта не быў гулец у мінулым, або такі не вельмі запамінальны, напрыклад. А другое, каб гэта быў чалавек з пэўным досведам тут.
Я б дадаў, што я б браў чалавека, які знаёмы з французскім гандболам, потому што не толькі ў лізе чэмпіёнаў гуляць, потому што калі б гэта быў трансфер перад сезонам, гэта адна справа. А цяпер гэта зусім іншая справа, і ў мяне ёсць ідэальны кандыдат. Гэта Тьерри Анри. Ух ты! Чалавек з досведам у лізе чэмпіёнаў, чалавек, які шмат трэніраваў па Францыі розныя каманды, чалавек, які дасягаў вынікаў, чалавек, які ведае гульцоў і які можа нават паспрабаваць прыцягнуць моладзь, як ён гэта рабіў у Нанце, напрыклад. Чалавек, які пабудуе абарону, таму што матэрыял для будоўлі ёсць, абароны няма. Вось на гэта я б паглядзеў. І чалавек, які вядзе Твіттер, дарэчы, вельмі смешна. Так. Інсайдзікаў нам не хапае. Трох. Не хапае, гэта праўда. Але, слухай, гэта цікавая вельмі кандыдатура, і я думаю, што нам варта нагадаць ПСЖ пра існаванне гэтага спецыяліста. Я так думаю, што ён сам нагадае. Ён такі, ён можа. А вось Тьерри Анри, дарэчы, мне здаецца, што ён бы мог паспрабаваць сябе ў якасці трэнера галкіпераў. Ён быў такі неверагодна проста адданы сваёй працы, нават фанатычна, што можа, калі ён здолее перанесці вось гэтую якасць на працу з іншымі, таму што мы таксама ведаем, што не заўсёды добры спартсмен гэта класны трэнер, нават калі гэта трэнер вось такі ў такой вузкай спецыялізацыі. Але вось тут мне здаецца, што гэта можа быць мэйч. Але зноў-такі гэта цяжка перайсці. Глядзі, пра Анри, што мы можам сказаць? Чалавек на менеджерскі шлях устаў, і я не ведаю, ці гэта цікава яму будзе. Тое, што ў яго магло патрымацца, вось у гэта я веру на 100%. Але ці гэта цікава яму? Не ведаю, гэта проста маё такое пажаданне, парада, калі б нас пачулі, потому што Тьерри Анри мне заўсёды вельмі падабаўся, і мне шкада, што ў яго так не атрымоўваецца. Тут проста прыходзіць адразу прыклад з Бундеслігі, Олівер Рогіш, які мне таксама вельмі падабаўся, калі ён быў гульцом, але трэнер ён проста ніякі. І вось на нейкай адміністрацыйна-менеджерскай пазіцыі ён адчувае сябе нармальна. Мы не кажам зараз пра ўзровень топ-менеджмента клубнага, але тым не менш ён і ў зборнай Германіі сябе добра праяўляе ў гэтай якасці, і ў Рейн-Лёвен таксама. І чалавек паспрабаваў сябе у некалькіх ролях, і ў яго атрымліваецца штосьці лепш, чым іншае. Вось тут бы я павярнуў нашу размову да вельмі важнага пункта ў дасягненнях Веспрема. І імя яго Родрыго Каралес. Чалавек, які вельмі два такіх добрых матча правёў. Першы матч гэта абсалютна ягоная перамога. Ягоная і яшчэ Недзіма Рамілі. Можа, такога Рамілі мы бачылі ў ПСЖ, калі мы дазналіся пра такого гульца, калі ён праводзіў свае найлепшыя сезоны. Цяпер гэта вельмі дасведчаны гулец, які нам проста робіць розніцу. І пакуль мы чакаем больш актыўнага Цындрыча. Пра Цындрыча нічога дрэннага не магу сказаць, але я разумею, што ён можа дадаць. А вось Рамілі ўжо ў аптымальнай форме. І можам толькі павіншаваць Веспрем з 2 перамогамі над 2 камандамі, з якімі яны будуць змагацца за першы радок. Давай адзначым Мікіту Вайлупава, яго трапленне ў сімвалічную зборную тыдня. Так, 8 галоў. І вось гэты адрэзак, калі 5 галоў за 5 хвілін, калі я не памыляюся, вось гэта проста, мемаріс. Ведаеш, калі ён гуляў у СКА, усе такія... Мы ведаем, што ён можа гуляць, ён можа быць лідарам, але вось яму не хапае вось гэтай менталачкі. І вось мы бачым, што гэта хіба што найлепшы беларус па менталачцы. І што тут зноў-такі 2 фактары я бачу. Першае, што проста ён вырас, ён уже даволі дарослы гулец, мужчына і увогуле дарослы чалавек. А другі момант гэта тое, што ён дастаткова ўжо абкатаўся ў папярэдніх сезонах у Веспреме, і зараз прыйшоў час выйсці тфу-тфу-тфу,
каб ніякіх праблем такімі заяўкамі не справакаваць, але прыйшоў час быццам бы на лідарскія пазіцыі выходзіць крышачку. Можа, не ўвесь сезон там на нейкім топ-узроўні, але ў пэўных матчах ён паказвае сябе, ўжо паказаў, як чалавек, які проста супервысокага ўзроўню гандбаліст, і гэта класна. Мы яго з такім пачаткам сезона віншуем. Віншуем, і я тут нават паспрачаюся. Ён гуляе на краю. Чалавек на краю, ён заўсёды залежны. І калі яму шанец выпадае, ён робіць тое, што ён павінен рабіць. Гэта ўжо лідар. Ну добра, тады не аванс. Тады проста фіксуем, гэта ўжо лідар. Мы пераходзім да яшчэ адной каманды, якая мяне не здзівіла, цябе, напэўна, здзівіла. Не магу сказаць, што здзівіла, але, добра, давай, стартуй. Гэта бухарэсцкая Дынама. Бухарэсцкая Дынама з Хаукарам Трастарсонам у ролі лідара, з шэрагам гульцоў, якія там ужо гулялі, і якія, проста... Зараз яны будуць паказваць свой найлепшы гандбол, можа быць, нават у кар'еры. Гэта хімія паміж трэнерам і гульцамі. І гэта 2 перамогі цалкам заслужаныя. І немалаважна, гэта Уладзімір Цупара. Я чакала, што ты скажаш пра яго. І вось тут вельмі важны поінт, што гэта турнір кіпераў. Так, па 2 турах мы гэта бачым абсалютна. І калі мы бачылі, як Цупара выдае свае сейвы, і ў якія моманты, і з якой упэўненасцю, мы ведаем, што у гэтай каманды ёсць столь. Яны не праб'юцца вышэй. Але вось замахнуцца на чвэрцьфінал яны цалкам могуць. Потому што мы бачылі. Тут трэба дадаць колькі цёплых словаў у адрас Давіда Давіса, які проста з першых тураў дэманструе, што ён на сваім месцы. Ён мала таго, што на сваім месцы, ён выбудаваў каманду, якая не прасядае пасля замен. То бок там 2 раўназначныя сямёркі на дадзены момант. А на паперы нічога такога мы сказаць пра гэтую каманду не маглі перад сезонам. А яно вось як. Але паглядзім. Мы бачылі, што каманды могуць так добра стартаваць, потым збаўляць у выніках, але мы зычым толькі найлепшага і будзем назіраць. Сапраўды, гэта вось адкрыццё, можна сказаць, у пэўным сэнсе першых тураў. Адно з адкрыццяў. І у добрым сэнсе, гэта галоўнае. І ёсць некалькі каманд, якія нас у той ці іншай ступені расчаравалі. Я хочу сказаць пра Берлін. Берлін быццам бы пакуль што не разумее, як гуляць на 2 фронты. То бок матч у лізе чэмпіёнаў супраць Веспрэмы. Я лічу, што гэта абсалютна нічыйны матч. То бок у першай палове Берлін быў нашмат лепш выглядаў. Вёў нават 5 матчаў. У другой палове гэта прасяданне і неразуменне таго, што рабіць. Вось Хіцель пойдзе паміж другім і трэцім, завяжацца ці не завяжацца, зможа кінуць, кіне, не зможа, завяжацца. І ўсё. Іншай думкі там не было. Але там пад канец прарэзаліся вось гэтыя, я не ведаю, другія, трэція подыхі, і яны здолелі закрыць Веспрэму ў абароне, але не дацярпелі крышачку. У апошняй атацы, калі б яны закінулі, гэта была б нічя, і гэта было б справядліва. І там Радрыга Каралес супер усё ж такі сябе праявіў, вось менавіта ў гэтую апошнюю секунду. Цалкам так, але я быў расчараваны у тым, што я пабачыў. Я лічу, што Берлін можа крыху больш. Я выкрэсліваю результат з Еўрафарма, потому што мне вельмі не хочацца абмяркоўваць, што ёсць каманда, якая наўпрост не цяне ўзровень гэтай лігі.
Пра рашэнне гэтай праблемы давай тады пагаворым. Ты бачыш нейкія фактары, за кошт якіх зараз у хуткім часе Яран Зіверт і яго трэнерскі штаб справяцца з такой сітуацыяй, якая вось відавочна ўжо па першых гульнях сезону? Парадаксальна, але большы давер толькі няма. Я разумею, што калі ў цябе ёсць гулец, які свае 10 возьме ў любым выпадку, ты хочаш яго выкарыстоўваць на ўсе 100. Але сезон доўгі, гуляць шмат, можа, ратацыя была б да места тут. Ну і мы ведаем, што ў Маціаса ўжо былі пэўныя ментальныя цяжкасці. Ён менавіта з прычыны такога моцнага бёрн-аута звяртаўся па дапамогу да спецыялістаў. І вось такая сітуацыя, пры якой яго выкарыстоўваюць у кожным матчы, у кожным эпізодзе на 100% і чакаюць ад яго такога выступлення пастаянна, яна сапраўды можа справакаваць зноў-такі не вельмі ўдалы адрэзак для яго. Таму заўвага цалкам слушная, я згодна з тым, што гэта можа быць варыянтам. Паглядзім, як Берлін будзе спраўляцца. ПСЖ. Про ПСЖ мы ўжо пару слоў кінулі. Тое, што мы бачылі, гэта парадаксальна, але які ўжо сезон Каміль Сыпшак як лідар каманды, чалавек, якога Барса спісала як неперспектыўнага. І зноў-такі мы не будзем узгадваць момант з Еўрафармам, таму што перамога над Еўрафармам ні пра што нам не кажа. Яна кажа, што ПСЖ бліжэй па ўзроўню да Еўрафарма, чым да Веспрама. Нават Рауль Гансалес не быў цалкам задаволены, і ён толькі парадаваўся таму факту, што не нічыя. Ну так, але па першых результатах, па першых выніках па сезону суперкубак Францыі, чэмпіянат Францыі з мінімальнай перамогай над Ліможам, якой магло і не быць. Там амаль мінімальная перамога над Еўрафармам, улёт Веспраму. Гэта усе адзнакі клуба, у якога ёсць шмат праблем. Гэта ПСЖ сёння, і гэта тое, з чым мы будзем мець справу на працягу ўсяго сезона, калі не адбудзецца штосьці экстраардынарнае. Ідзем далей. І на чарзе ў нас Вісла першы матч прайграла Спортінгу. І вось там увесь адчай польскага гандболу можна было відаць. Без думкі, без якіх-небудзь экстра хадоў. Выявілася, што Вісла выглядае добра на фоне Кельца. Не больш за тое. І тут пакуль нельга казаць, ці выглядае яна добра на фоне Кельца па першых турах менавіта Ліга чэмпіёнскіх. Вось мы яшчэ паназіраем за тым, што будзе адбывацца ў чэмпіянаце Польшы і з Віслай, і з Кельца. І тады паглядзім. Але сапраўды пакуль, я б сказала, нечакана невыразная выглядае Вісла. У абодвух матчах Вісла была, бадай што, фаварытам. Ну, то бок і з Дынама, і са Спортінгом. То есть па імёнах яны выглядаюць лепш. Але не па гульні. Вісла выявілася больш прымітыўнай камандай, якая гуляе ў такі даволі дапатопны гандбол, якая не імкнецца павышаць хуткасці. Адзін той факт, што лідар па галах гэта Міхал Дашак, які гуляе не на сваёй пазіцыі, ужо шмат чаго сведчыць. Ну і завяршаем мы агляд групы А. Я думаю, што мы можам нават аб'яднаць Еўрафарм і Фрэдэрысію, але ў гэтым тандэме аўтсайдераў Фрэдэрысію ўсё ж такі выбіваецца. Гэта каманда, пра якую пакуль немагчыма зразумець нічога, у тым сэнсе, што ці будзе хаця б 2 ачкі за ўвесь сезон тут. Мне падаецца, што яны размяняюць перамогі. Зраблю стаўку, што перамогуць у гасцях адзін аднаго. Ну, добра. Дарэчы, варыянт. І гэта будзе неяк так і па-джэнтэльменску, і па-спартыўнаму цікава. Пакуль што пра Фрэдэрысію самы цікавы факт гэта тое, што яны згубілі рэчы на шляху на паядынак. Ну, вось усё.
Але іх падтрымалі, я так разумею, па-таварыску, таму яны ўсё ж такі згулялі. Я думаю, што гэта не тое, што ўплывала на вынік. Так што тут пакуль усё. І пра Еўрафарм мы можам сказаць, што адданасць ёсць, класа няма. Хадзім далей? І пачынаем мы групу Б, канешне ж, з Барса, якая яшчэ раз нам кажа, што вы пачакайце. Пачакайце, вашыя шансы з'явяцца дзесьці ў фінале 4. Мы вас там пачакаем, у нас хапае гульцоў, мы можам рабіць ратацыю, нам не трэба гуляць у чэмпіянаце, мы тут будзем выкладвацца. А ведаеце, што мы нават тут можам не выкладвацца. Гэта нават згуляла за імі вельмі дрэнны жарт, калі яны былі наперадзе супраць Піка нашмат, а скончылі +1. Але калі мы бярэм сам матч, калі мы ўяўляем сабе клас гульцоў, клас каманды як арганізма, тады мы бачым, што Барса самая стабільная каманда, якая ў нас ёсць з усіх 16. Але Пік крышачку ўсё ж такі паказытаў нават і Барсу, і гэта пацвярджае нашы з табой прыкідкі з папярэдняга выпуска пра тое, што гэта каманда, якая яшчэ нам усім пакажа. Але так, пра Барсу тут і дадаць няма чаго. Гэта каманда, якая вось з першага тура, з гэтай гульні з Кольстадам, паказвае свае намеры надалей. Гансала Перес де Варгас у супер форме проста. Я зайздрошчу Кілю ўжо сёння, куды ён перайдзе пасля гэтага сезона, таму што, гэта супер гулец. І мы будзем назіраць за тым, ці здолее хтосьці хоць даць бойку Барсе. Так, каб сапраўды, так, каб былі рэальныя шансы на апошніх хвілінах. Усе астатнія каманды ў групе так ці інакш маюць праблемы. Магдебург. Мне спадабалася думка Крыса Орайля, што гэта тая ж каманда, якая троху стамілася рабіць адно і тое ж. Па класу гульцоў гэта ўсё тое ж самае. Па думке гэта тое ж самае. Мабыць, па залежнасці ад гульцоў Крысценсон, ён вядзе гэтую каманду за сабой, таму што іншых лідараў там няма, але звычайна ім не трэба было. Тут ужо ёсць некаторыя вынікі. Першая гэта параза у паядынку з Пікам. Параза цалкам слушная, таму што там Пік быў лепей. Пік быў напрост лепей. Пік трымаў тэмп гульні. Пік рабіў хады, за якімі Магдебург не паспяваў. Дарэчы, пасля гэтай гульні галоўны трэнер Магдебурга Бенні Твікерт менавіта так і, як сказаў Крыс Орайли, ён так і пракаментаваў амаль што сітуацыю. Ён сказаў, што мы рабілі адно і тое ж у першым тайме і ў другім, у першым гэта атрымалася, у другім я не ведаю чаму, ужо не. То бок, усе ўсё разумеюць, але зноў-такі тут пытанне, як і за кошт чаго з гэтым будуць спраўляцца, ці не будуць. І вось гэта гучыць даволі страшна. Але пакуль мы не хаваем гэтую каманду абсалютна, мы проста назіраем за тым, як яна не без цяжкасцяў выходзіць у нейкі, я спадзяюся, добры для сябе сезон. Цалкам так, таму што класа гульцоў хапае для таго, каб браць сваё, для таго, каб браць балы з усімі, акрамя Барсы, можа быць. Ды нават і з Барсай у добры дзень. Галоўнае, каб гэта працавала. Каб было як у першым тайме і не як у другім. Тут яшчэ такі гістарычная хвілінка, што гэта першая параза Магдебурга Піку. Пік ніколі не перайграваў Магдебург да гэтага матчу. Калі я не памыляюся, яны гулялі упершыню за штосьці каля 20 гадоў. То бок Роланд Міклер павінен памятаць гэта ўсё. Ну што, я тады прапаную скіпнуць Кельца і перайсці да Піка. Давай. Я пачну з таго, што Роланду Міклеру трэба ўжо ўсталёўваць помнік. Абсалютна. Гэта чалавек у свае 100 з невялічкім гадоў выдае
такі сезон, якога мы даўно ад яго не бачылі. У яго вось просто на дадзены момант 44% сейваў за 2 матчы. Феномен. Это вау. І самае добрае для фанаў піка это тое, што гэта толькі адзін з чыннікаў таго, што яны перамагаюць. Так, і ў гэтым сэнсе пік зноў-такі абсалютна апраўдвае ўсе тыя дыфірамбы, якія мы пелі перад пачаткам сезона. І тут і да Міклера, і да каманды ўвогуле. Я тут правяду невялікую такую баскетбольную аналогію. Ёсць такі выраз, што у баскетбольны матч перамагае тая каманда, якая выйграе трэцюю чвэрць. І гэта амаль заўсёды так. І вось пік дэманструе, што вось гэты перыяд там з 30 па 45 хвіліну, напрыклад, яны задаюць абсалютна тую гульню, якая прыводзіць да таго, што з імі вельмі цяжка мець справу далей. То бок той, уже можна сказаць, што гандыкап яны сабе ствараюць пасля перапынку. І гэта класна, гэта сведчыць пра тое, што фізічная каманда вельмі добра падрыхтаваная. То бок пік і па набору гульцоў, і па ўзаемадзеянню з трэнерскім штабам зноў-такі мы бачым, што ўсё абсалютна ў парадку. Вось мне здаецца, што калі не разглядаць Барсу ў гэтай групе, вось менавіта пік гэта другая каманда, якая будзе выклікаць найбольшую цікавасць у гледачоў. Прынамсі ў мяне. Напэўна, ўсё так. І трэба адзначыць, што пік згуляў з Магдебургам і з Барсай. Все астатнія матчы будуць крыху не такімі складанымі. Галоўнае зараз не расслабляцца. Рухаемся далей, вяртаемся да Кельца. Як ты ставішся да рэзультатаў Кельца? Па-першае, я хачу знайсці таго чалавека, які стварыў такую лялечку Вуду і тыкаю яе іголкамі. Таму што лялечка Вуду ў выглядзе Кельца цалкам усёй каманды, таму што тое, што адбываецца зараз і з траўмамі, і з нейкімі момантамі тыпу, я не ведаю, ці звяртаў ты ўвагу на тое, што адбываецца ў іх статыстычна па 7-метровых. Ніколі, мне здаецца, такога не было. Там проста апошні матч, калі я не памыляюся, 2-7, нешта такое. Так, а перад апошні 2-6. Вось. Таму за гэтым сумна назіраць, невядома, да чаго гэта прывядзе. Алекс Дойшыбаев у нас праз пашкоджанне выбывае больш, чым на месяц, і ўсё. І гэта той кошт, які прыйшлося заплаціць за перамогу над Загрэбам. Над Загрэбам. Давай акцэнтуем тут увагу, што над Загрэбам. Не над Барселонай, над Загрэбам. І яшчэ вельмі не хапае Шымона Січка, таму што злева там няма каму кідаць. Адзін той факт, што мы видим тонка гімбалу у атацы, ён шмат чаго кажа. Вось я здзіўляўся на суперкубку, таму што я гэта пабачыў, а цяпер я бачу, што гэта звычайная справа. І гэта не тое, што выправіцца цягам сезона. Мне здаецца, што калі такі пачатак, быццам бы далей будзе толькі горш. Пасля 2 тураў Лігі чэмпіёнаў, пройгранага суперкубка, сыходу Вольфа, траўм паловы складу, адсутнасці якога-небудзь выразнага лідара, таму што я не бачу, хто гэтую каманду вось у дадзены момант можа весці за сабой. Там працуе толькі адна пара ў абароне. Всё. Нічога іншага не працуе. Я вельмі спадзяюся, што мы пабачым штосьці іншае. Калі там павінна быць нешта рэлігійнае, каб верыць у гэта да канца. Талант Дойшыбаев усё ж такі вельмі дасведчаны трэнер, і вось як ён вырашыць такую цяжкую задачу, гэта будзе, ведаеш, можа сезон, які проста вызначыць яго лёс у далейшым. Не з пункту гледжання таго, што там кіраўніцтва клуба неяк будзе вырашаць, не. А менавіта пра тое, што вось ці змагу я вось у такіх умовах штосьці зрабіць. Калі так,
то мы пабачым, можа, нейкі рэнесанс гэтай каманды. Калі не, гэта будзе, на жаль, і вельмі мне непрыемна гэта казаць, гэта будзе лагічна. Таму што цяжка з непадыходзячых літар складаць непадыходзячыя словы. Да, таланта ёсць давер у кіраўніцтва клуба. Гэта той фактор, які можа гуляць у плюс. Таму што там ведаюць, у якіх умовах ён працуе. Я так думаю, што там будуць нават рады, калі ў лізе чэмпіёнаў это будзе выхад з групы, можа чвэрцьфінал, можа не чвэрцьфінал. Поўная стаўка на чэмпіянат Польшы можа быць вось так. Але тым не менш, яны павінны добра гуляць у лізе чэмпіёнаў. Яны павінны набіраць пункты. Гэта не так проста. Але плюс гэтай камандзе я скажу тое, што у першым туры ім было цяжка супраць Загрэба, але іх досвед прывёў да таго, што ў іх ёсць перамога. Можа быць, нават у матчы, дзе яны не выглядалі 100% першым нумарам. Ну і матч з Нантам таксама такі неадназначны выдаўся насамрэч, і гэта не дрэнна прапусціць 23 мяча ад Нанта. Але закінуць 20 гэта дрэнна. У абароне амаль усё атрымліваецца, у пэўныя адрэзкі добра атрымліваецца, і мы зноў-такі ведаем за кошт чаго. Але вось з нападам трэба штосьці думаць. Ну паглядзім, пакуль не будзем зноў-такі зусім уж тут такія жалобныя песні пець. Я тут скажу это так, потому что ты насурочила Араку Марыта в мінулы раз, потому что штосьці з ім здарылася ні з 7 метраў, ні хуткія адрывы, нічога не працуе. Я падключуся з нейкімі добрымі думкамі пра Арыка Марыта і пра ўсіх астатніх хлопцаў, таму што гэта клуб, за які мы, безумоўна, перажываем. І там не толькі таму, што там Арцём Каралёк гуляе, а і ўвогуле. Класная каманда, але перажывае цяжкія часы. Давайце так, напэўна, казаць зараз. Але праблемы ёсць не толькі ў іх. На жаль, тое, што мы пабачылі ў Вольбарга, таксама не вядзе нас ні да якіх аптымістычных думак. Тут нават я не ведаю, з чаго пачаць. З Майка Махулы. Я б нават не з Майка пачынаў. Цалкам у матчы з Загрэбам не хапіла аднаго чалавека. Мы ведаем ягонае імя, ягонае прозвішча. І мы чакаем, калі ён павернецца в брамку. Так, на жаль, тут мы не сурочылі. Мы, наадварот, зычылі ўсяго самага лепшага, але так атрымалася, што... Голкіпер Вольбарга Ніклас Ландзін. Чалавек, які з'яўляецца сінонімам сучаснага гандбола. Чалавек, які робіць розніцу. Чалавек, які павінен вырашаць лёсы каманд, у якіх ён гуляе. І вось чалавек з-за траўмы выбывае, і мы глядзім на ростер Вольбарга і заўважаем, што там нават няма другога кіпера ўзроўня лігі чэмпіёнаў. І, на жаль, без Нікласа Ландзіна Вольбаргу прыйдзецца гуляць каля 2 месяцаў, таму што я думаю, што гэта варта агучыць у яго пашкоджанне калена, і яго ці то чакае, ці то ўжо была праведзеная аперацыя. Гэта не жарты, там спрабавалі блакаваць, калі я разумею добра, але ўсё ж такі прыйшлі да высновы, што трэба правесці аперацыю. 35 гадоў Нікласа, і тут можа нават аднаўленне зойме больш часу, чым першапачаткова планавалася. Таму цікава будзе назіраць, як Вольбарг будзе ў адсутнасць Нікласа на такім працяглым адрэзку гуляць. Тое, што мы пабачылі ў матчах, першы матч, дзе Нант паспрабаваў гуляць нешта кшталту, хто перабегае каго. І гэта не тая гульня, у якую можна гуляць з Вольбаргам, але ўжо супраць Загрэба там не атрымалася нічога, таму што ў адной каманды быў кіпер, у іншай не было, і все намаганні зрабіць штосьці іншае, звінціць тэмп, яны разбіваліся аб тое, што калі ты нават давядзеш мяч
да кітка, там будзе проста стаяць маці Мандзіш і чакаць, пакуль мяч да яго далеціць. І зноў-такі, дарэчы, як і з кельцам, мы не можам сказаць, што існуе нейкі лідар Ольберга зараз. Абсалютна не. Акрамя, напэўна, у першым туры гэта Арнольдсон. Арнольдсон такі цікавы топ-прафайл для зборнай Даніі праз гадоў 5. Ну, ён там зусім нейкі маладзенькі, там 22 яму гады ці коль. Так, гэта не тая фігура, якая павінна быць лідарам, але чалавек, які можа паказваць іншым, што рабіць. Гэта ўражвае, але гэтага недастаткова. Так што зычым здароўя Нікласу Ландзіну, спадзяемся на яго хуткае вяртанне. Ты казала, што Загрэб гэта каманда, якая будзе аўтсайдерам. Ці змяніла ты свае думкі пасля убачаных? Ну, трошкі ёсць. Каб далей не правакаваць на непапулярныя меркаванні, я зараз скажу, што Загрэб выглядае як каманда такой упэўненай сярэдзіны табліцы. Па якасці гэта было вельмі па-рознаму ў двух матчах. Усё ж супраць Кельца гэта каманда, якая паплыла, а супраць Ольберга гэта каманда, якая у якісьці момант адчула упэўненасць і проста ў рэжыме берсерку здабыла 2 пункты. У гэтай каманды ёсць суперкіпер Маці Мандзіш. Ходзяць ужо чуткі, што ў наступным сезоне гэта сменшчык палечкі у ПСЖ. Можа, гэта якраз тое, чаго не хапае ПСЖ, такі кіпер недасведчаны, а малады, драйвовы, які не толькі робіць сейвы, але і дае зарад энергіі. Дарэчы, так. Ну, гэта можа быць вельмі ўдалы трансфер. Акрамя Мандзіша, трэба сказаць, што каманда даволі роўная, каманда без суперзорак на дадзены момант. Але каманда, якая даволі добра робіць ратацыю і, скажам, пра 4 галы Ігора Беляўскага у 2 матчах. 4 галы ў яго ў матчы з Ольбергам, з Кельца ў яго 1. Ну, дэбютаваў ён матчам з Кельца, і мы віншуем яго з дэбютам. Можа, гэта было не так яскрава, але з Ольбергам мы ўжо пабачылі такую даволі сімпатычную гульню чалавека, які пачынае разумець, дзе ён знаходзіцца. Так што, Ігор, супер, віншуем. І зычым Загрэбу таго, каб яны часцей паказвалі штосьці накшталт таго, што мы бачылі з Ольбергам, таму што гэта каманда, у якой ёсць патэнцыял, і, напэўна, мы ўсе хацелі, каб Загрэб быў той камандай з пачатку стагоддзя, якая штампавала таленты і давала результат у адзін той жа час. Тым больш, што ў наступным туры Загрэб гуляе з Кольстадам, і гэта супернік, з якім можна гуляць, можна перамагаць. Цікавы будзе матч. Ну што, тады перайдзем да Нанта і трошку напрыканцы пра Кольстад. Давай. Нант. Для мяне Нант в першую чаргу гэта абарона. Гэта каманда, якая насуперак таму, што мы звыкліся бачыць у іх выкананні, гэты сезон гуляе ад абароны і гуляе добра. Для мяне тут ключавы гулец гэта Нікаля Курна, і гэта прост не трансфер, а штосьці кшталту таго, што Кельца скралі добрага гульца і аддалі 2, якія былі не патрэбны. І насамрэч так сімвалічна, што амаль што распачынаецца сезон менавіта сустрэчы Нанта і Кельца. І бачна было, што вакол гэтага быў такі хайп невялічкі, зроблены Еўрапейскай федэрацыяй гандбола. Але Нант дэманструе, што сапраўды гэта каманда, якая рухаецца ад абароны. Мы пабачым, ці будзе гэта мець поспех далей. Мне здаецца, што можа на групавым этапе так, а вось пасля трэба будзе штосьці прыдумаць яшчэ. Тым не менш, сумнева ў тым, што групавы этап каманда пройдзе і пройдзе на максімуме, няма ніякіх. Адзінае, што мы можам сказаць, што
гэтага не хапае на ўсе фронты. Яны даволі сенсацыйна прайгралі Тулузе, але тут трэба рабіць высновы, якія пойдуць вельмі далёка, тому што Тулуза гэта найлепшая домашняя каманда французскай суперлігі. Яны за апошнія сезоны перамагалі і Нант, і Монпелье, і ПСЖ, таму можам спісаць на традыцыі. Ну, добра. І тут яшчэ момант пра матч з Кельца. А ты памятаеш, хто там стаў гульцом матча? Я табе падкажу. Гэта быў Ігнасіо Біоска, калі я правільна па-французску скажу. І гэта галкіпер Нанта. Это гешпанскі голкіпер. Я б сказаў альбо Турна, альбо Біоска. Там іншых варыянтаў не было. Ну, гэта таксама так цікава, што ўсё ж такі не Турна святкавалі ў гэты вечар, але тут 42% эфектыўнасці. Так, гэта цалкам добры матч. А пра Турна я яшчэ магу сказаць, што я глядзеў, як ён пасля матчу польскім корэспандэнтам дае інтэрв'ю па-польску. О! Ну, то бок, Кельца, у вас ёсць тэлефон, хлопцы? Напружцеся, калі ласка. Усё ж было так добра. Ну, я думаю, што сярод фанатаў Кельца вось гэтая думка пра тое, што трэба тэлефанаваць тэрмінова яму, яна вельмі папулярная. На жаль, маем усё маем. На жаль, так. Але ёсць клуб, у якога ўсё нашмат горай, чым нават у Кельце. Нягледзячы на тое, што там ёсць Сандер Сагасон, але клуб рухаецца ў якісьці бок, у які рухаецца сам Сандер. Пакуль ён замыкае турнірную табліцу, пакуль няма ніводнай перамогі ў гэтым сезоне у лізе чэмпіёнаў, і пакуль не бачна, калі яна адбудзецца. Сказаць, што гэта расчараванне, давай не будзем казаць, што гэта расчараванне, паглядзім. Але пакуль проста Барса і Магдебург адразу ў першых турах. Але зноў-такі наступны паядынак з Загрэбам. Вось калі тут Кольстад не здолее аказаць супраціў, ну ўсё. Тады хаваем. У наступным выпуску тады ўсё. Тады без крытыкі, але няхай хлопцы пакажуць больш імпэту да гульні, чым гэта было ў першых двух турах. Супер! На гэтым з Лігай чэмпіёнаў мы завяршаем. Пераходзім да Бундеслігі. Мы пераходзім да Бундеслігі. У нас пасля 3 тураў толькі 2 каманды, якія маюць 100% пунктаў. Гэта Фленсбург і Рейн-Лёвен. То бок ні адной каманды, якая гуляе у Лізе чэмпіёнаў, тут няма. На тое ёсць, напэўна, прычыны. Але пачнем мы з каманд, якія здаюць найлепшы гандбол у Германіі на дадзены момант. Па-першае, гэта Фленсбург. І Фленсбург не змяніў нічога ў параўнанні з мінулым сезонам. Гэта каманда, якая едзе на тым жа рэсурсе і на той жа тактыцы, на тым жа ўсім, што было ў канцы мінулага сезона. І гэта працуе. Яны ўзялі трэнера, якому патрэбен быў час. І гэты час мінуў, і мы бачым, што каманда робіць тое, што ён ад яе хоча. І больш за тое, мы бачым планы браць гульцоў, якія гулялі ў клубна. Ёсць ужо такая плётка трансферная, што Фленсбург вельмі хоча бачыць Матіаса Гітцеля праз годзік альбо праз 2. Канешне, ніхто ім яго не дасць, але зрабіць гудна на фленсбургскай глебе гэта план, і гэта план працуе. Тут, дарэчы, узгадаць усе такія старажытныя сувязі Фленсбурга з датчанамі, і што гэта заўсёды выдатна проста. Усе датчане, якія выступалі ў Фленсбургу, гэта найвышэйшай якасці спартсмены, і усе лепшыя гады і перамогі галоўныя Фленсбурга зноў-такі звязаныя перш за ўсё з гульцамі з Даніі. Всё так, але не Фленсбургам аднім. Рейн-Лёвен,
каманда, на якую ты глядзіш і цешышся амаль што кожнай хвілінай іх гульні. Па-першае, гэта каманда, якая атрымала 3 перамогі ў 3 турах, і не проста 3 перамогі, а над Кілем, над Мільзунгенам і над Бітінгхаймом. Што тут важна, што варта адзначыць? Што атрымліваецца, што абыграны 2 каманды з топ-5 минулага года. І гэта адказ на ўсе пытанні пра тое, якіх мэтаў плануе дасягнуць Рейн-Лёвен у гэтым сезоне. Што да персаналяў варта адзначыць Себасцяна Хеймана, новічка, і Івана Марціновича. Іван Марцінович 7 результатыўных кідкоў у браму Мільзунгена. Напрыклад, на яго рахунку. Такім чынам мы бачым, што гэта каманда, якая прэтэндуе на першае месца. Я думаю, што тое, што яна зараз падзяляе гэты першы радок, гэта цалкам справядліва. Што яшчэ тут можна адзначыць, што Себасцян Хінц, галоўны трэнер Рейн-Лёвена, гэта чалавек, які выдатна ўзаемадзейнічае з камандай. Проста тайм-ауты ў тыя моманты, калі гэта трэба рабіць, і ўвогуле ўсё тое, што ён робіць, мне вельмі падабаецца тое, што зараз адбываецца з Рейн-Лёвен, таму зычым поспехаў, назіраем з лёгкай зайздрасцю, можа, таму што гэта каманда, у якой зараз усё атрымліваецца. І варта адзначыць, што Себасцян Хінце знайшоў вельмі цікавую ролю для Юры Кнора, які гуляе такога класічнага плеймейкера, які менавіта будуе гэтую гульню, а кідаць у яго ёсць чалавек злева, у яго ёсць чалавек справа, і яны робяць сваю працу на ўсе 100% добра. Пасля таго, што гэты клуб жыў адным імём Анді Шмідт, бачыць плеймейкера, які нашмат больш робіць для іншых, гэта дзіва, і гэта мне вельмі падабаецца. Кім толькі яго заменяць у наступным сезоне, але гэта пакуль такія размовы вельмі яшчэ заўчасныя. У Рейн-Лёвене змянілася кіраўніцтва, сышла Дженніфер Кеттерман, і, магчыма, новыя кіраўнікі клуба змогуць даць адказы на тыя пытанні, якія зараз перад імі ставіць сітуацыя кадравая, і, можа, Юры Кнору знайдуць адпаведную замену. Можа, не горшую, а раптам і лепшую. Было б цікава назіраць, але пакуль што мы назіраем за тым, як клуб будзе ісці хаця б да Лігі чэмпіёнаў. Таму што па тым, што мы бачым на дадзены момант, гэта клуб, які мог бы гуляць у Лігі чэмпіёнаў і выглядаў бы там вельмі добра. І ўвогуле, гэта амалоджаны склад, гэта найлепшае, што мы бачылі ў Рейн-Лёвена за апошнія гадоў 5, напэўна. Ёсць яшчэ адзін клуб, пра які мы не казалі раней, таму што яны не гуляюць у Лізе чэмпіёнаў, але мы звыкліся да таго, што гэта клуб з Лігі чэмпіёнаў. Як ні круці. Гэта клуб, з якога Лігу чэмпіёнаў яшчэ гады 3 таму было вельмі цяжка ўявіць. Гэта Кіль, і мы бачылі вельмі розны Кіль за гэтыя 3 матчы. Пачынаючы ад даступных гульцоў, і сканчваючы тым, якія вынікі яны паказвалі. У апошнім туры яны перамаглі Магдебург, перамаглі так з вялікім запасам. Магдебург спрабаваў штось рабіць, і відавочна, што ў Магдебурга ёсць праблемы з планам Б. Таму што калі ў іх штосьці ідзе не так, альбо калі насупраць ёсць Анді Вольф, то тут ужо пішы прапала. Пра Кіль што варта адзначыць, што з'явіўся Эміль Матсон, прыкладна 4-й на сваёй пазіцыі ў зборнай Даніі, але не ў нашых сэрцах, таму што ў нашых сэрцах ён другі пасля Матіаса Гіцеля. Змянілася трошку гульня, адчуняў Эрік Йоханссон, пачало ляціць з абодвух краёў. Таксама Дунек сышоў у цень трошку, больш гуляе ў пасы, што і патрэбна. Калі гэтая каманда не мае праблем з траўмамі, калі там ёсць усё, тады яны вельмі моцны. Але тое, што мы побачылі ў першым матчы, гэта была катастрофа на катастрофе. Усё пачалося з таго, што
з-за траўм адсутнічала значная частка гульцоў, і ўсё ўсугубілася на 45-й секундзе, калі прамую чырвоную картку атрымаў Паці Венчык. І вось калі такое адбываецца, і калі ў цябе ёсць толькі Анді Вольф, супраць цябе шмат маладых галодных гульцоў, якія маюць такі клас, што яны могуць біць каго заўгодна, то ўсё. Ці бачыш ты кіль сярод прэтэндэнтаў на золата? Цяжка пакуль сказаць, я бачу кілю топ-3, але тут, ведаеш, як атрымалася. Кельцы без Анді Вольфа гэта каманда, якая адрозніваецца ад кельца з Анді Вольфам. І тут Анді прыйшоў кіль, і мы бачым, што пакуль адзін Анді не можа выратаваць тую сітуацыю, якая адбываецца ў кіле. Але трэба казаць пра тое, што Анді Вольф падае супергульні, гуляе звышстабільна, і гэта той гулец, які сыходзіў з кіля калісьці. Абсалютна той же. Давайте так, ён сыходзіў з кіля, таму што ты не можаш атрымаць двух гульцоў, якія намінуюцца на найлепшага галкіпера свету. Не можа хтосьці з іх быць другім. Ты не можаш быць другім увогуле у камандзе, дзе ёсць Ніклас Ландін. Ты ніхто. Амаль што. І ўсё. І яму было не шмат гадоў, і ён, наколькі я ведаю, наколькі я памятаю нават інтэрв'ю таго перыяда, ён сыходзіў даволі такі злы. А ён быў злы, таму што ён казаў: паглядзіце на статыстыку, паглядзіце на вынікі. Я нічым не горшы за Ландзіна. І цікава, што ён сышоў проста нават і з Бундеслігі. Я скажу больш, ён сышоў з Бундеслігі у той момант, калі адзіным гульцом, які не гуляў у Бундеслігі і гуляў за нацыянальную каманду, ведаеш, хто быў? Тобіас Райхман? Так, гэта быў Тобіас Райхман, які гуляў у кельце. Я памятаю гэта. Вось і ўсё. Гэта быў сапраўдны адчай, а цяпер гэты чалавек вяртаецца і будзе даказваць усім, што тады яны памыліліся. І я вельмі рады і ўдзячны кілю, што яны марнатраўнага сына прывялі дамоў. Зноў-такі паглядзім. Тут зараз вось па палявых гульцах не вельмі зразумела, што такое кіль. Таму будзе бачна далей. Я без асаблівага аптымізма гляджу зараз на гэтую каманду і ўвогуле. Таму я пакідаю пакуль што кілю топ-3, але давай вернемся да гэтага пытання бліжэй да экватара сезону. Так, я прапаную абмеркаваць Бундеслігу значна больш у наступны раз, тому што нам ёсць што сказаць і пра тое, як выглядае Магдебург, і пра тое, як выглядае Берлін, і пра тое, што у нас ёсць яшчэ як мінімум 2 кантэндары, і гэта Ганновер і Мельзунген, якія на пачатку сезона выглядаюць як мінімум не горш за тыя ж Магдебург і Фюкс. Нам абавязкова трэба будзе распавесці пра Гумерсбах у гэтым сезоне. Карацей, планаў у нас шмат наконт Бундеслігі, але за фіналем мы сёння, напэўна, навінай са свету інклюзіўнага спорту, таму што ў Егіпце завяршыўся чэмпіянат свету па гандболу на інвалідных вазках, і першае месца там заняла зборная Егіпта. І гэта варта адзначыць у тым сэнсе, што гэта быў 3-й чэмпіянат свету, дарэчы, і зборная Егіпта ў фінале апынулася мацней за каманду Злучаных Штатаў Амерыкі. Развіццё гандбола на інвалідных вазках сведчыць пра тое, што федэрацыя займаецца не толькі інклюзіўным відам, але яна ўвогуле развіваецца з пункту гледжання гандбола цалкам. Егіпет становіцца важнай кропкай на гандбольнай мапе свету, і як мы на працягу алімпійскіх гульняў, калі казалі пра зборную Егіпта вельмі кампліментарна, так і надалей мы будзем сачыць за навінамі з гэтага рэгіёна, і вось зараз у нас ёсць такая добрая нагода ўзгадаць пра тое, што адбываецца ў Паўночнай Афрыцы. Вельмі дзякую тым людзям, якія развіваюць
інклюзіўныя віды спорта, таму што, па-першае, спорт гэта для кожнага. Нават калі вы ў самым адчайным стане, займайцеся спортам, рабіце свет лепш, рабіце сябе лепш. А мы сустрэнемся з вамі праз 2 тыдні і абмяркуем яшчэ шмат чаго цікавага. Да сувязі.